Для подорожжа цудоўная любая пара года. У подорожжа можа адпраўляцца пры любым надвор'і, калі ёсць такая машына, як Чанань. І ў подорожжа мы будем адпраўляцца з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну что, поехали? А по дороге слухаем свое. Шановному панству добрага дня! Вось гэтая вёска завецца Булькова, а знаходзіцца яна ў Жабінкаўскім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Можа не чакаў, можа не шукаў таго. Думкі той, што як у мора глыбіня, мары той, што як палёт анёла вышыня. Але не ляці высока, не кранай глыбока. Вёска Булькова, шановна панца, знаходзіцца на левым беразе рэчкі Мухавец. Ну, як мясцовыя кажуць, Мухавец. Дарэчы, вось па правай бераг рэчкі таксама ёсць вёска з такой жа назвой Булькова, але гэта ўжо Брэсцкі раён. А крышку далей вось у Мухавец упадае рэчачка, булькаючы пад назвой Булька. І вось ад гэтай рэчачкі Булька і пайшла назва вёскі Булькова. Ну, а першыя жыхары сюды, думаю, прыплылі па гэтай рэчцы Мухавец. Ну і ўбачылі, колькі тут на берагах рэчкі пасецца мамантаў, вырашылі спыніцца. Ну і заняліся тут паляваннем на мамантаў. Думаю, ні аднаго маманта тут злавілі і засмажылі. Бо тут ля вёскі па сённяшні дзень знаходзяць вось астанкі гэтай старажытнай жывёлы мамантаў. Тут знайшлі вось пазванок маманта, рабро маманта, зуб маманта. І ўсё гэта аддалі ў Брэсцкі краязнаўчы музей. Людзі тут ля рэчкі пасяліліся здаўна, шановнае панства, мясціны гэтыя не пакідаюць. А вось тут ля рэчкі за вёскай ёсць урочышча Акопы. І вось там нашы археолагі выявілі стаянку каменнага веку яшчэ, а побач могільнік. А яшчэ ёсць тут за вёскай урочышча Замчышча. І вось там яшчэ ў 1838 годзе былі валы на тым замчышчы вышынёю ў 6 метраў, акружаныя равамі. І яшчэ на пачатку мінулага стагоддзя на замчышчы нават былі рэшткі пабудоў замкавых. Ну, але з цягам часу яны ўсе былі разабраны мясцовымі жыхарамі на сельгаспатрэбы. Ну і засталося сёння толькі адна назова замчышча, якая гаворыць нам, што наша краіна Беларусь калісьці была краіна замкаў. Кім і калі, шановнае панства, быў тут збудаваны замак, я вось не ведаю. Ну, у летапісах упершыню гэтая вёска ўзгадваецца ў 16 стагоддзі. І тады гэта было сяло Булькоў,
берасцейскага воеводства Вялікага княства Літоўска. Ну і на пачатку 16 стагоддзя оно належала віцебскаму воеводзе Станіславу Петровичу Кішку. Ну, пазней тут кіравала ягоная жонка, затым ягоны сын Ян Станіславович Кішка. Ну, а пазней ужо Кішак тут змяніў не менш знакаміты у нас род Масальскіх. Ну і Масальскія былі графамі, і вось маёнтак булькоўскі стаў графствам. Гэта было булькоўскае графства. Ну і, думаю, першым з графоў Масальскіх тут быў берасцейскі кашталян Андрэй Федорович Масальскі. Дык вось пры графу Андрэю Масальскім у 1617 годзе узгадваецца ў дакументах упершыню булькоўская царква. І граф Андрэй Масальскі выдаў гэтай царкве розныя прывілеі. Ну і вось царква пры Масальскіх была уніяцкая, ну а пасля ўжо разбору Рэчы Паспалітай царква стала праваслаўная. Старая уніяцкая царква драўляная ўжо была старенькая, і замест яе пад канец 19 стагоддзя было вырашана будаваць новую царкоўку. І вось у 1896 годзе у падмурак вось гэтай царквы быў закладзены першы камень. А праз 2 гады, у 1898 годзе, 31 траўня, гэта царква была асвечана пад тытулам Успення Пресвятой Багародзіцы. Ну, але падчас Другой сусветнай вайны гэта царква была моцна пашкоджана і стаяла напаўразбураная. Але вось у 1990-е гады царкву аднавілі, і тут сёння ідуць набажэнствы. Графы Масальскія з вялікай пашанай ставіліся вось да уніяцкай булькоўскай царквы і надавалі розныя фундушы ёй заўсёды. Вось у 18 стагоддзі гетман Вялікага княства Літоўскага Міхал Юзаф Масальскі пацвердзіў усе былыя фундушы, дадзеныя Масальскімі, і сам яшчэ выдаў фундуш Успенскай царкве тут. Ну і графам Масальскім графства булькоўскае належала аж да 3-я падзелу Рэчы Паспалітай. Падчас нацыянальна-вызваленчага паўстання у верасні месяцы 1794 года праз Булькова, праз гэтую вёску, ішло паўстанцкае войска пад камандаваннем Караля Сіракоўскага.
Больш за 200 гадоў назад вось якраз гэтаю дарогай ішлі нашы хлопцы, паўстанцы, вось на бітву за свабоду айчыны, спяваючы паўстанскую песню «Докуль будзем так маўчаць, годзе нам сядзець у хаце, пойдзем жыва да касцюшкі, рубаць будзем маскалюшкі». І вось бітва адбылася тут вось у Жабінкаўскім раёне каля вёскі Крупчыцы. Гэта быў такі крупчыцкі бой. І у гэтай бітве удзельнічала з двух бакоў, вось з нашага боку і з расійскага боку, недзе каля 20 000 чалавек. Пасля паразы паўстання Тадэўша Касцюшкі, пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай, вось гэты маёнтак Булькова стаў уласнасцю шляхцічаў райскіх. І падчас вось кампаніі 1812 года, тут каля вёскі Булькова спынілася трэцяя расійская армія пад камандаваннем адмірала Чычагава. Ну і вось Чычагава райскія запрасілі пажыць да сябе ў палацык, які стаяў на ўскрайку вёскі тут. Ну і 3 дні ён гасцяваў іх, і вось за 3 дні, што тут стаяла расійскае войска, яны настолькі абрабавалі ўвесь маёнтак Булькова, што райскія пазней так і не змаглі яго прывесці ў больш-менш такі прыстойны эканамічны стан і былі вымушаны закласці Радзівілам. Але Радзівілы тут не засталіся, нешта ім не спадабалася, ці што. Ну і ў 1825 годзе булькоўскі маёнтак становіцца ўласнасцю Францішка Ажароўскага, гербу Равіч. Ён быў кіраўніком спраў у царскім сяле, вось пры царах. Ну і кажуць, што маёнтак булькоўскі атрымаў з ласкі царскае. Ну і паколькі вось Франц Петрович Ажароўскі быў графам, то пры ім вось булькоўскі маёнтак зноў становіцца булькоўскім графствам, як пры Масальскі. Ну і мясцовыя сяляне ўжо тут жылі ў графстве. Ну а пасля смерці Францішка Ажароўскага вось графства булькоўскае атрымалі па спадчыне ягоныя сыны вось Станіслаў і Канстантін Ажароўскія. У 1853 годзе браты Ажароўскія тут у вёсцы адкрываюць бровар і вараць піва. І вось спецыяльна для гэтага цудоўнага напоя тут у вёсцы яны будуюць краму, дзе гандлявалі вось свежым півам з мясцовага бровара. Я не ведаю дакладна, як гэта піва звалася тут. Ну, можа, булькоўскае графства, ну ці граф Ажароўскі. Не ведалі, кажуць, што у мясцовых палешукоў яно карысталася побытам. Надта ж любілі палешукі гэтае піўцо вось ужыць з сушонымі в'юнамі. Пасля паўстання Кастуся Каліноўска 1863 года Станіслаў Ажароўскі патрапіў пад падазрэнне ў расійскай паліцыі, як спачуваючы паўстанцам. Яму забаранілі выязджаць са свайго маёнтка, і ён даў падпіску аб невыездзе з маёнтка Булькова свайго. Ну і жыў тут у сваім палацыку у Булькоўскім, што дастаўся яму ад папярэдніх гаспадароў, і разам сам нікуды не мог выязджаць, то ён запрашаў да сябе сюды сяброў шляхцічаў на паляванне ў Булькоўскі лес. Ну і тут пачала збірацца шляхта на паляванне, і вось расійская паліцыя палічыла гэтыя зборы шляхты за падазроныя шляхецкія з'езды. І на ўсіх шляхцічаў, што тут збіраліся ў Булькова, яны наклалі штраф. Станіслаў Францыч тады пачаў абурацца, і вось кобрынскі начальнік, нейкі прыезджы Сямёнаў, тады напісаў свайму вышэйшаму начальству на графа Станіслава Ажароўскага, што той вось абражае жандараў, парушае падпіску аб невыездзе. І самае страшнае, што граф Станіслаў Ажароўскі ходзіць у высокіх чоботах і падпаразваецца чорным шырокім пасам з бронзаваю пражкаю. А гэтая форма адзення была забаронена, вось таму што так хадзілі жыхары вялікага княства Літоўска калісьці. Пасля паўстання 1863 года вось гэты мураўёў-вешальнік, знішчальнік усяго нацыянальнага, усяго беларускага забараніў такую форму адзення. Ён хацеў, каб усе беларусы былі абуты толькі ў лапці, каб яны забылі, якая ў іх была гісторыя, хто былі іхнія дзяды, прадзеды, вось да гэтага гвалтоўнага далучэння.
І хто ведае, шановнае панство, чым бы ўсё вось скончылася для гаспадара Булькова Станіслава Ажароўскага, калі б не ягоны родны брат Канстантін Ажароўскі, які быў у Вільні пры пасадзе. І вось ён брату дапамог, выцягнуў яго, ну але вось графства Булькоўскае было апісана і падлягала абавязковаму продажу. І вось як не любіў Булькова Канстантін, а быў вымушаны яго прадаць. Константин Францович Ажароўскі, шановне панство, ён яшчэ займаўся генеалогіяй радоў Вялікага княства Літоўскага. Ён меў доступ да метрыкі Вялікага княства Літоўскага, якая знаходзілася тады ў Санкт-Петербургу. І ён напісаў такія вось працы, як сапегі, пацы, князі літоўскія рускія, род Гедыміна. Ну і вось, як казаў мой адзін знаёмы гісторык, у беларускай, літоўскай, украінскай, польскай гісторыі няма такіх даследчыкаў, якія б не карысталіся працамі Канстантіна Ажароўскага. Канстантін Ажароўскі памёр у Санкт-Петербургу ў 1893 годзе. Яго пахавалі ў касцёле ў царскім сяле. І вось пасля ягонай смерці радзівілы удавы у Ажароўскай набываюць калекцыю вось генеалагічных дакументаў для свайго архіва ў Нясвіжы. Ну, а набылі Булькова у графа Канстантіна Ажароўскага Марыя Ганецкая і яе сын кобрынскі суддзя Іван Ганецкі. Вось тут якраз за вёскаю была сядзіба вось панская, стаяў невялічкі палацык, у якім жылі яшчэ, можа, гаспадары, пачынаючы з масальскіх, а можа, і з кішак. Але падчас Другой сусветнай вайны тут усё было знішчана, ну і ад панскай сядзібы захавалася толькі вось гэтая алея. Паны Ганецкія перабудавалі бровар, паставілі на яго паравы рухавік на 12 конскіх сіл і ўжо не піва варылі, а гналі чысты спірт. Ну і пры дварэ яшчэ, акрамя вінакурні, вось быў млын, дзе малолі муку. Ну, млын, дарэчы, быў і ў самой тут вёсцы, вятрак стаяў. Дарэчы, вось пад канец 19 стагоддзя тут пражывала недзе каля 500 жыхароў. Тут была царква, народное вучылішча, хлебазапасны магазин, кузня, карчма. Ну і вось яшчэ ў 1912 годзе тут у вёсцы была адкрыта нават бібліятэка. Вось тут каля вёскі Булькова быў калісьці хутар, які зваўся Пад Булькова. І ў 1930 годзе на гэтым хутары нарадзіўся Іван Рэй, які ў будучым стаў знакамітым беларускім жывапісцам. Апошні меладрам Булькова гэта былі шляхцічы малашэўскія перад прыходам сюды бальшавікоў. Ну, я вам хочу сказаць, што пра Булькова можна шмат яшчэ расказваць, чаго цікава вельмі гісторыя гэтай вёскі. Ну, але сёння мушу з вамі развітацца, так што калі-небудзь іншым разам. Поспехаў, усё самае найлепшае і да новых сустрэч. Да пабачэння!